Больш за 80 зваротаў поступіла ў жыллёва-камунальную гаспадарку аблвыканкама з пачатку ацяпляльнага перыяду. 20 толькі за 11 кастрычніка. Пацяклі батарэі ці не грэюць, во самыя распаўсюджаныя скаргі жыхароў. У абласной дыспетчарскай нагадваюць, што для выпраўлення дэфектаў спатрэбіцца пэўны час. Звычайна на наладку ацяплення даецца да 10 дзён. Звяртацца за дапамогай вы можаце ў мясцовыя эксплуатацыйныя арганізацыі ці ў абласную дыспетчарскую жыллёва-камунальнай гаспадаркі. Па тэлефонах у Магілёве 22 62 41 22 84 55.